Вітаю, сябры. Так, что у нас тут фонит? Кто фонит? Вітаю, спадарства. Трошки спазнілася, прабачце, калі ласка, і ўсё на бягу. Всё на бягу. Сёння без музыкі, сябры, таму што і так трошки затрымалася, таму што купа сёння інфармацыі і купа розных рэчаў, якія сёння рабілі. Включаю чат, зараз пагляджу вас. Дапамагайце распаўсюджваць, калі ласка. Стрым, гэта важліва. Я попрошу модератору, напишите, ці ёсць рэха, таму што мне трошки так падфанівае, скажем так. Дзякую шчыра. Мы зараз апранем навушнічкі, каб нам не фаніла. Вітаю. Ну, ўсё на бягу, як заўсёды. Так, поехали. Музыкі не будзе сёння. Працуем без музыкі. Так, я попрошу модераторов, як гук, ці чуваць мяне і як картинка. Таму што кожны дзень налаштоўваемся па новай. Усё добра, дзякую шчыра. Першы галоўны касяк, я не зберагла файл з навінамі, таму буду экспромтам бегчы сёння па тых навінах, якія запампавала сабе дагэтуль, і паралельна, безумоўна, буду сачыць за тым, што адбываецца зараз. Сёння мы абмяркоўваем Міколу Дзядка. Стала вядома, што судзілішча. Таксама мы сёння абмяркоўваем забастоўку, безумоўна, куды ж без яе. І міграцыйная крыза ў свеце таксама адна з тэмаў, якую мы сёння будзем падымаць. Таму сёння таксама былі прысуды вядомым людзям. Мы зараз прабяжымся. Прабачце мне, калі ласка, за затрымкі. І першы, з каго я пачну, гэта Мікіта Емельянаў. Прыйшла інфармацыя, што анархісты Мікіту Емельянова працягваюць трымаць у карцеры. 11 кастрычніка Мікіту пакаралі карцерам на 10 дзён, потым яшчэ на 10, і 31 кастрычніка ён мусіў выйти на сувязь, але гэтага не адбылося. Ягоная маці мяркуе, што сына зноўку пакаралі карцерам і не выключае, што ўвесь гэты час ён трымае галадоўку пратэсту. Мінулым разам Мікіта адсядзеў у карцеры 42 дні. Калі вы трошки больш пра карцеры, пра умовы утрымання зняволеных, палітычных зняволеных, хацеце даведацца больш, я раю інтэрв'ю з Зміцера Фурманова, трошки забегу ўперод, і вось ён дакладна распавядаў, што адбываецца ў ШЗА, што адбываецца ў карцерах, што адбываецца ў калоніях, на зонах. Я нагадаю, Зміцера Фурманова пакаралі за тое, што ён, ШЗА яго пакаралі за тое, што ён неправільна зробіў опіс вопраткі, яго пакаралі за тое, што ён не пабачыў павука ў куточку. Фізічна, як ён сам распавядаў, гэта зрабіць было немагчыма, таму што умовы утрымання такія, што святло там, дзе яны знаходзяцца, амаль адсутнічае. Вітаю, Нарліол. І тут 42 дні для Мікіты Емельянова. Я шчыра скажу, мы разумеем цудоўна, дзеля чаго гэта робіцца, яго ламаюць. Я абсалютна ўпэўнена ў тым, што катуюць, страшна катуюць. І вось гэта адна з тых галоўных тэмаў увогуле нашага жыцця на сённяшні дзень. Гэта прыцягваць увагу да іх, крычаць аб іх, звяртацца да міжнародных арганізацый і зноўку прыцягваць увагу, што людзі там знаходзяцца ў абсалютна бесчалавечных умовах, з зашыўленымі матрасамі, на дошках голых, без умоваў, накрываюцца курткамі, у каго ёсць магчымасць, у каго няма магчымасці. Як Дзіма Фурманаў, зноўку павярнуся да яго інтэрв'ю, распавядаў, пачынаецца галюцынацыя ад холаду. Таму гэта ўсё вельмі страшэнная гісторыя, і
Адзінае, што я сёння шчыра кажу, я і затрымала все роўно за гэтай сітуацыі, у мяне кейс, я пакуль не буду яго агучваць, хто, што, як, але я шчыра кажу, я сёння у мяне такая сітуацыя, ножніцы, разумееце, з аднаго боку я павінна яго абараняць і крычаць проста на кожным куточку пра бяду, а з іншага боку ёсць прычыны, якія мне не даюць магчымасці гэтага рабіць. Гэта вельмі... У мяне сітуацыя зараз па аднаму з зняволеных вельмі цяжка. Я шчыра кажу, ламаю галаву, як лепей зрабіць, што лепей зрабіць. Вось, і разумею, што... Ну, вось проста як бы я не зрабіла, я ў любым выпадку раблю яму горш. Ці то я ў Беларусі, ці то я ва Ўкраіне. Ну, ладно. Неяк разбярэмся, нешта будзе, я спадзяюся, што ўсё будзе добра, таму Мікітку Емельянова не забываем. Я нагадваю, ён з анархічнага руху, ён анархік наш. Я з анархістамі знаёма прыватна праз Міколу Дзядка і Дзімку Паліенка. Розныя, як то кажуць, крылы рухаў, але ў той жа час, не гледзячы, зноўку падкрэсліваю, на палітычныя погляды, на свае там рэлігійныя погляды, увогуле неважліва на якія погляды, падтрымка і салідарнасць – гэта галоўнае, што мы можам ім зараз надаць. Неважліва увогуле, ці ён за, ці ён супраць. Гэта чалавек, якога зараз катуюць і якому проста ўкрай неабходна агучванне і прыцягванне ў СМІ і распаўсюджванне інфармацыі, заклік для міжнародных праваабарончых арганізацыяў, не забывайце, халера, пра іх. Пішыце, крычыце штодня, што ў Беларусі палітычныя вязні. Яшчэ раз скажу, катуюцца, забіваюцца. Нам пастаянна прыходзяць паведамленні, што з імі будуць рабіць у выпадку калі. Ну, калі мы не будзем за іх бароцца, я шчыра кажу, мы часціну з іх можам нават не сустрэць на волі, яны проста фізічна не выжывуць. Таму вось гэты хэштэг «Я дома», Урбанович, ён на волі і, я пра Дзеніса зараз скажу, Дзенісу, дзякуй Богу, ён на волі, з ім усё добра, і мы камунікуем з ім, таму безумоўна, я заклікаю вас. Што я хацела бы сёння, вось такой галоўны спіч, мой пасыл да ўсіх, абсалютна незалежна ад тэрытарыяльнага знаходжання, калі вы працуеце з навінамі, калі вы працуеце з інфармацыяй, любой. Проста я астатні час памяціла, што вельмі шмат вбросаў нават ад сваіх. Тых, каго ты лічыў там адэкватамі, яны імпанавалі табе, ты з нейкім даверам ставіўся да іх, яны пачынаюць гнуць сваю павестку. Гэта чакана, шчыра кажу, таму што, зразумейце, дзеля таго, каб атрымаць павестку, неабходна мець пэўную аўдыторыю, пэўных паплечнікаў, пэўных такіх, аднадумцаў. Гэта нармальная гісторыя. Гэта роўна тое, што людзі, вы мяне глядзіце, вы да мяне прыслухоўваецесь, я нешта магу параіць, вы нешта можаце прыняць, нешта можаце не прыняць. Аналізуйце сітуацыю. І шчыра кажу, вось з бок тых, да каго я прыглядывалася, аналізавала тое, што яны кажуць, тое, што яны робяць, пачынаецца вось гэта выгібанне ў іншы бок. Гэта важліва, таму што людзі, якія не маюць вось гэтага гістарычнага ланцугу, которые не могуць павязаць падзеі, чаму так адбываецца, чаму вось учора было так, а сёння вось так. Для мяне все відавочна, таму што я была ў эпіцэнтры гэтых гістарычных падзеяў. Мы сутыкаліся з такімі сітуацыямі тысячамі проста. Калі з аднаго боку сёння вось так, а потым пераапранаецца ў паветра і вось так, гэта нармальна. Таму я заклікаю, аналізуйце, і галоўнае заўсёды мэтанакіраванасць. Дзеля чаго гэта робіцца, з якой мэтай даносіцца інфармацыя. Калі вы інфармацыйнымі крыніцамі карыстаецеся, таксама, трошкі прыдзяліце ўвагу перад гісторыяй. Прабяжыцеся па пастах,
паглядзіце, што несла дагэтуль, якое інфармацыйнае поле трымаў, што потым. Гэта вельмі важліва. Таму што і крыніцы зараз, з якімі я працую, я гляджу, аналізую, што яны робяць, яны пачынаюць выгібаць павестку у не той бок, у якім павінна рухацца Беларусь. Я яшчэ раз скажу, Беларусь перадусім, ніяк інакш. Калі вам пачынаюць вешаць на вушы, асабіста, калі вам пачынаюць вешаць на вушы расійскую павестку, дрэнную, дыскрэдытуючую, то бок вось гэта калі не была спецыялізацыя дагэтуль, і тут выпадкова пачынаецца ўся гэтая гісторыя, задайце сабе пытанне, з якой мэтай гэта робіцца. У 99% вы пабачыце, што тыя, хто займаўся дыскрэдытацыяй, праз некаторы час, гэта у нашай суполкай называецца Лакенца Авертона. Калі учора быў дрэнны, потом быў, такое сабе, а потым па выніку аказваецца, што, быў херовы, падумаеш, гэта ж даўно было, зараз нармальны. Сачыце за этим вельмі уважліва. Я не называю людзей, я не называю прыватнасці, я мяркую, што ў людзей даволі дастатня свайго розуму дзеля таго, каб вось гэтыя ланцужкі паміж сабой павязваць і рабіць пэўныя вынікі. Я яшчэ раз скажу, я лагічна паслядоўная. Калі я учора казала, што Пуцін хуйло, дык ён і сёння Пуцін хуйло. Калі я учора казала, што я падтрымліваю забастоўку у любым яе выглядзе, будь то народны каранцін, будь то забастоўка, будь то стачка, будь то італійская забастоўка, як заўгодна назавіце, я яе падтрымліваю. Я яе буду падтрымліваць у любым выпадку, хаця б з-за таго, што 1 лістапада велічэзная колькасць людзей ушла ў тое, да чаго заклікалі. Іх папрасілі: выжывайце, жывіце, зберажыце беларускую нацыю. Яны пачулі вось гэты гук, яны адгукнуліся, і толькі ўжо з салідарнасці да іх я з гэтага шляху падтрымкі ніколі не сыду. Я не буду ніколі казаць, што стачка пашла неяк не па плану. Мы яе не планавалі. Гэта не планавая стачка. Гэта не планавая забастоўка. Калі распісвацца ў тым, што ў нас былі нейкія планы, шчыра кажу, гэта ўсё роўна, што зараз я прыраўняю гэта. Вось мы планавалі, калі колькасць смярцей у Беларусі будзе 1000, мы будзем баставаць у такой колькасці. Калі ў Беларусі будзе 10 000 загінутых, мы будзем тады планава баставаць у такой колькасці. Гэта ж выбух мозгу. Мы далей працуем на агітацыю людзей. Я сёння, шчыра кажу, уначы дзякую зноўку, нізкі ўклон тым, хто дапамагае мне з ролікамі. Я абсалютна, шчыра кажу, рука попая, у мяне рука дупая. Я не ведаю, у мяне рукі растуць не з плячэй, калі кранаецца пытанне ролікаў. Я не ўмею іх рабіць. Учорашні ролік мы рабілі ўсю ноч. Ён ідзе 10 хвілін, але вось праца па ім трывала ўсю ноч. Скончыўся ўчорашні стрым, і о 5 ранку, ужо калі мне фінальную версію скінулі, там былі маленечкія касячкі, канешне, неабходна было яшчэ дадаць інфармацыю, але ўжо абсалютна выжатыя ў ноль, і я хацела бы падкрэсліць, людзі, якія мне дапамагаюць з гэтым, яны зранку пайшлі на працу. Я шчыра кажу, там асноўны пасыл. Беларусы, я вас заклікаю жыць. Мне ўсё роўна, якім чынам вы будзеце гэта рабіць. Ці вы будзеце сядзець дома, на дачы, дзе заўгодна, калі ласка. Нацыя беларуская, яна выжывае ўжо стагоддзі, спрабуе выжыць. Я сёння ў сваім блоку у Тэлеграм напісала: на фоне таго, што адбываецца, я бачу 4-й падзел Рэчы Паспалітай. Твары тыя ж, мэты тыя ж. Вось, калі ты глядзіш гэты гістарычны ланцуг, ты задаешся пытаннем, чаму мы гэта не спынілі дагэтуль. Зараз мы павінны, ведаючы, што ў нас столькі загінутых, ведаючы, што столькі патэнцыйных загінутых можа быць,
не застаться дома, не підтримати ідею забастовки. Неважливо, хто її кинув, неважливо, хто її замовив. Я, Хелен Мінська, закликаю вас, коли ласка, живіть, будьте дома. Не орієнтуйтеся на когось іншого. Коли ви не ставитеся до їх з довіром, я вас прошу, я вас закликаю. Ті, хто мене ведає, ті, хто мене глядять, ті, хто прислуховується, живіть. Гэта адзінае, да чаго я магу да вас зараз заклікаць. Живіть, я вас цаную. Кожнае ваше жыццё гэта мой прыватны скарб. Калі я кагосьці спагу пераканаць у тым, што твоё жыццё зараз трывае на валасочку, выйдзеш на вуліцу. Я 1000 прыкладаў ведаю, калі людзі, мой знаёмы сябра, украінец, ён насіў маску, ён выкарыстоўваў пальчаткі, ён выкарыстоўваў сродкі, там, антысептыкі, ўсё рэшты. Ён захварэў, ён хварэў страшна. Ён хварэў, ну, быў час, калі мы думалі, што мы яго страчаем. Можа такое быць? Можа. Ніхто не застрахованы. Але калі ёсць магчымасць, маленечкі адсотак, вось гэта ўсё, неяк пабачыць, захаваць сябе, рабіце, не пахаваць, а захаваць. Гэта галоўная мэта кожнага беларуса зараз. І ў Беларусі, і за мяжой. Гэта не кранаецца тэрытарыяльнай прыналежнасці, яшчэ раз падкрэслю. Нашае жыццё, яно ў прыярытэце. Сумнівайцеся ў кім-то, абмяжоўвайцеся, на некаторы час пакіньце. Чуеце, што вас дэматывуюць? Гэта можа працаваць прапаганда, якая учора у воўчай скуры показывала, што яны нібыта з вами. Не верце тым, хто пачынае вас дэматываваць. Магчыма, гэта мэта накіравана, і гэта мэта накіравана супраць вас. Верце сабе, калі вы прынялі рашэнне, не адхіляйцеся ад яго. Я шчыра дзякую тым, хто ўжо стаў на гэты крок. Зараз я азнаёмлю вас з лістамі, якія сёння прыходзілі нам, з тым, што паведамляюць людзі на зямлі. Людзі, якія ў стачцы, у забастовкі, у народным каранціне ўжо 3-й дзень. Яны паведамляюць пра свае пачуцці. Яны таксама далучаюцца да нас і кажуць, мы гатовыя агітаваць. Гэта галоўнае, шчыра кажу. Мне абсалютна плеваць, хто зараз трымае павестку. Мне абсалютна плеваць, якую павестку яны трымаюць. Калі для іх жыццё беларуса адышло на другі бок, калі катаванні палітвязняў, якія ставяць пад пагрозу іх жыццё, адышлі на другі бок, яны абнуляюцца для мяне. Мяне не існуе іх у маем полі зору. Я не лічу, што я павінна на іх арыентавацца, таму што яны здрадзілі галоўнаму. Жыццю. Мы можам змяніць сітуацыю, калі ў нас ёсць магчымасць, калі мы жывыя. Саша Тарайкоўскі не можа больш мяняць сітуацыю ў Беларусі. Ён толькі можа згадваць, я выйшаў за вас, я быў у числе 1000 тых, хто быў не згодны з тым, што адбылося. Яго ўбілі. Згадваюць, за што яны выходзілі. Памятайце пра іх. Яны загінулі не за што, яны загінулі за нас. Яны хацелі стаць той кропелькай у моры, якая знясе гэты злачынны рэжым. Не здрадзьце сябе, будьце чэмнымі. Калі вы сталі на шлях вызвалення, не дазваляйце больш каму-небудзь апранаць на вас кайданкі. Я зараз трактую цудоўную фразу, якую я пераклала з украінцаў. Яны яе выкарыстоўваюць. Заўсёды лягчэй за даспехі воінаў. Трымайце ж тых, не давярайце тым, хто вас дэматывуе. Не давярайце тым, хто кажа, учора ты быў класны, пайшоў у забастовку. Але, у вас жа не шмат такіх. Усё, павяртаемся, пачынаем, перагартаем старонку, пачынаем всё нанова. Мы не можам павярнуць нашых людзей. Мы не можам павярнуць нашых загінутых хлопцаў. Мы не можам вось туды адгартнуць старонку і сказаць, што учора ён быў жывы,
Яго забілі, але мы ж перагарнулі старонку. Саша, здравствуй. Гэта так не працуе. Яны сталі на гэты шлях. Яны яго прайшлі да свайго канца. Страшнага канца. Драце сябе. Аналізуйце тое, што адбываецца. Таму што я, шчыра кажу, я бачу здраду з боку тых, каму я давярала. Я лічыла, што яны класныя, што яны здольныя зменьваць сітуацыю ў Беларусі. А яны пачалі мяне цягнуць у бок рашыстаў. Гэта так не працуе. Я за Беларусь. І я буду рабіць усё дзеля таго, Беларусь была беларускай. Сёння добры пост быў на рэсурсе Нік і Майк. Яшчэ раз шчыра кажу, стаўлюся вельмі асцярожна да яго, таму што пакуль тая павестка, якую яны нясуць, мне прыкра, што яны нясуць яе расійскай мовай. Яна пакуль для мяне абсалютна пра Беларусь. Я не раблю рэкламу рэсурсу, я не раблю рэкламу ім, я іх чытаю, іх падчытваю, і тое, што яны робяць, я ім таксама дзякую, таму што пры іх аўдыторыі яны трымаюць строй і яны не адхіляюцца ў бок. Яны напісалі: Дылеўскі быў правы, людзі пачынаюць уходзіць у адпустку. Сябры, прабачце, калі ласка, буду перакладаць зноўку на хаду. Шмат навінаў зараз абмяркоўваем, таму, беларусы, калі вы чуеце, што я перакладаю неяк не так, можаце пасварыцца на мяне ў каментарах, я прыму гэтую сварку. Але шчыра кажу, я перакладаю з 3 моў. Таму мне пастаянна неабходна неяк у галаве гэта ўсё акамлёўваць і перакладаць зручна, але я стараюсь вельмі. Яны, Нік і Майк, пацверджуюць, што нават у некаторых аддзелах ісполкомаў адсутнічае 30-40% працоўных. У адпустку ўходзяць не толькі заводы, у адпустку і на лікарняныя уходзіць уся краіна, таму што жыццё даражэй. Працягваем распавядаць аб тым, як хунта каштуе тых самых працоўных, забастоўкі, якіх яна баіцца больш за ўсё на свеце. У маладзечанскіх электрычных сетках па результатах атэстацыі працоўных месцаў з многіх спецыяльнасцяў знялі бяспечнасць, расійская вреднасць. Фельчары, слесары, манцёры, майстры, кіроўцы, інжынеры. Усяго каля 200 спецыяльнасцяў. Большасць страчае 20-40 рублёў у месяц і 4-7 дзён адпусткі, але некаторыя тыпу працоўных падстанцый на 330 кВт страчаюць ад 100 до 200 рублёў у месяц і 7 дзён адпусткі. Тыя, хто праводзіў атэстацыя, стараліся зберагчы вреднасць. Аднак была каманда зверху, і трэнерам па выніках атэстацыі хутчэй за ўсё зробяць ненарміраваны працоўны дзень. Гэта здзяйсняецца ў змяненнях умоў працы і пакуль не вельмі зразумела, як іх правядуць. Як вынік, працоўныя незадаволеныя. Шмат хто кажа, што гатовыя падпісваць толькі краткастраковыя кантракты і шукаць новую працу. Прабачце, калі ласка, так сёння ўсё бадзёра. Пасля начной працы з роликамі мы вам выкладаем вось такі маленечкі шматочак, а стрым шосу 1,5 гадзіны трывае. Дык вось на 30 секунд майго спічу пераглядаўся 1,5 гадзіны стрым. На вялікай хуткасці, шчыра кажу, але гэта было капец. І паўгадзіны учора выразалі маленькі шматок, дзе я распавядала пра абасраныя штаны. Дякую за дапамогу. Андрій Біченко, вітаю. Вітаю всіх, хто за вільну Україну. Так, слава Україні і живи вічна, моя красунечка. Катують роднюлі, так, катують, ти не ведаєш навіть як. Насамрэч ведаю і... І не просидеть моўчкі гадзіну, я не буду об гэтым распавядаць.
Дзе зараз Урбанович Максім, ой, Денис, ён у бяспецы, але я пакідаю, гэта роўна Дзімы Фурманова сітуацыя, я не мала права распавядаць, дзе ён. Я ведала, дзе ён, таму што вялі яго кейс, я ведала, што ён дзесьці паблізу са мной, але высвятляць гэта было небяспечна, і тое ж самае кранаецца Усяслава, тутэйшы шляхціч, якой некаторы час таксама знаходзіўся на тэрыторыі Украіны. Таксама я пра ім не распавядала. Мы з ім размаўлялі відавочна, зараз ён у Польшчы. Вось, таму давайце пытанне, дзе чалавек, мы пакінем гэта на тых людзей, якія знаходзяцца ў розных краінах, і яны самі распавядуць, дзе яны знаходзяцца, калі палічаць неабходным гэта зрабіць. Яшчэ раз скажу, беларускую апазіцыю пераследуюць і за мяжой Беларусі, таму, каб не падставіць кагосьці, вось гэта інфармацыя з катэгорыі зачыненых, прабачце. Ну, вы ж ведаеце, што я ніколі нікога не здавала і не здам. Денис не сказаў, дзе ён. Памятаеце гісторыю, калі мы спрабавалі яго вывезці першы раз у Літву, іх схапілі. Ніхто не ведаў, што яны пераходзяць кардон. Ніхто не ведаў, што іх ужо вядуць. Разумееце, іх схапілі, іх там катавалі. Таму, ну, вось гэта з катэгорыі гісторыі, калі я, да, ну, мабыць, я ведаю, дзе ён. Мабыць, не ведаю. Я не ведаю. Мадэратарам вітання, пішет пані Тацяна, вітаю. Сябры, трошкі я буду заплітацца сёння, таму што, шчыра кажу, ніфіга не выспались. Купа сёння працы было з бежанцамі, купа касякоў, плюс яшчэ аналітыка навінаў, якія прыляталі, проста сёння страчылі і ўкраінскія. Вы ж разумееце, я сачу зараз за міжнароднымі навінамі, украінскімі навінамі, беларускімі навінамі. У мяне проста едзе дах, таму што я падпісаны і на украінскія рэсурсы, і на міжнародныя рэсурсы, на беларускія рэсурсы. І проста вось у гэтым аб'ёме інфармацыі едзе трохі дах. Красуні, вітанне, здароўя, бажаю, Аланочка, мы з вами. Дзякую, пан Сергій Паршак. Артём Румянцев, калі ты мяне пачуеш, павярнуся ў чаты, таму што ты быў такой годны інфармацыйны мне памочнік у чаце. Я ніколі не скардзілася на цябе, што ты надаеш украінскія навіны. Дапамагай, калі ласка, таму што я адна, шчыра кажу, мне складана. Мне дапамагаюць з украінскімі навінамі, безумоўна, украінцы, але, шчыра кажу, мне так не хапае гэтага ўсяго рэсурсу, проста вось такога капіталу чалавечага. Таму, Артём Румянцев, будзеш пераглядаць гэты стрым, калі ласка, павярніся у інфармацыйнае поле. Я ведаю, што ты робіш гэта вельмі якасна, таму, сябра, заклікаю цябе, давай зноўку павяртайся. Я, мабыць, я не ведаю, што адбылося, што ты страціў такой запал, але я заклікаю цябе, твае бліскучыя вочы, давай, павяртай у інфаполе, ты там патрэбен. Хеленка, кажу табе, у нас будзе не так, як у Польшы, Украіне, Грузіі, у нас будзе нешта па-іншаму. Ну, я ўжо сказала, Ол. Я бачу 4-й падзел Рэчапаспалітай. Зноўку Аўстрыя, зноўку расіянцы, зноўку тыя, хто падпіваюць і Аўстрыі, і расіянцам. І я шчыра кажу, вось я сёння слухала прадстаўнікоў, такіх я ў коскіх беру, і проста вось гатова разрыдацца, расплакацца, як гісторыя, калі асабіста ты яе ведаеш, я ж не з бабрыканцаў, якія, хто такі Каліновскі, какой Беларусь он защищал. Я ж кажу, што для мяне гэта такое пачуццё, што я ўжо дзесьці, мне такое дэжавю, 37-й год, тройкі, да, вось адвакатаў прыбіраць, тройкі створаць. Як мы гэта прапусцілі? Як мы дазволілі так знушацца над сабой? Ну, шчыра кажу, мне так боляча, вы не ўяўляеце сабе. Тым больш, што там у мяне на зямлі. Я спрэчкі вяду з тымі, хто яшчэ не падтрымаў забастоўку. Я спрачаюся, і я кажу, там, хтосьці з-за прыватнасцю. Я іх не крытыкую зараз, не, ні ў коім разе. Я як актывістка заклікаю іх, падтрымаю. Ну, пішуць, я не згодны з тым. Ды не яго падтрымай, людзей. Гінуць, проста, я ведаю, я ж кажу, у маёй камандзе ёсць
люди, які ў стачцы былі, ну, фактычна у вымушанай такой стачцы яны не працуюць ужо больш за год. У нас гінуць людзі, таму што яны схадзілі ў краму, нешта набылі. Маладыя. Я кажу, гэта такі боль страшэнны, і калі ты з гэтым жывеш, у мяне ў сям'і, моя сям'я перахварэлі зараз на ковід, хварэлі страшна, 3 тыдні. Я сама контакт першага ўзроўню зараз па ковіду. Таксама, ну, я ж все разумею, не гледзячы на тое, што я сяджу дома, вось, ну, так бывае. Ты не ведаеш, адкуль прыляціш, таму я кажу, гэта все так страшна, калі ты з гэтым штодзённа жывеш і штодзённа сутыкаешься, ты задаеш себе пытанне, як так адбылося, як мы такое прапусцілі, як мы прапусцілі 37-й год. Страшна, сябры. Да слёз. Я кажу, я не здаюсь. Я могу расплакацца, я дзяўчынка, я могу себе гэта дазволіць. Я могу слёзы пусціць, соплі пусціць. Не пытанне, абсолютно. Я живая. Тым больше мне кажуць, што сярод апазіцыі, мабыць, самая з эмацыйных такая. Я не дыпламатычная, мне неабходна вучыцца дыпламатіі, але я вам адчыню зараз невялічкую таямніцу. Заўсёды Мікалай Статкевіч мне гэта ставіў у бонус. Ён мне заўсёды казаў, пані Алена, вы такая жывая, занадта жывая. Ён трохі сварыўся на мяне, ну так умоўна, па-бацькоўску сварыўся, што я вельмі украінізірую беларускую мову. Ён кажа, у вас такі акцэнт украінскі, я яго чую. Ён сам беларускамоўны, і я вучылася ў яго беларускай мове. І вось, да, я не дыпламатычна, я магу хуйло хуйлом назваць, паслаць у дупу, каго патрэбна. Не пытанне абсалютна. Я шчырая. Добра, што я не палітык. Я не буду дыпламатычна, таму што я курв называю курвамі, шлёндары называю шлёндарамі. Яны такія і ёсць. Здрадзілі, атрымаць аплюху. Няхай не ад беларусаў, якія не бачаць гэтага, ну, як мінімум ад мяне. Частка. Тут пытанне не пра загінутых, а пра колькасць працоўных. Дык вось статыстыка, я нагадаю, кіберпартызаны ламанулі базы фонду сацыяльнай апекі. Я так разумею, што там і статыстычныя дадзеныя таксама паляцелі ў разнос, таму што я нагадаю, статыстыка па загінутых у Беларусі не публікуецца, яна зачыненая. І зараз вельмі фуфліцца статыстыка па працоўных месцах. Хтосьці паведамляе, што у Беларусі за астатні год больш за 500 000 страціла прамысловасць беларуская працоўных месцаў. Таксама фуфліцца статыстыка па беспрацоўных. Яна і тады фуфлілася. Я у Беларусі не працую, але у мяне там адчынена, я прыватны прадпрымальнік. Але я у Беларусі, не гледзячы на тое, што я не сплочваю фонд сацыяльнай апекі, а ніводнай капейкі не дачакаецеся, я ўсё роўна лічуся як працоўная адзініца. Мяне ў статыстыку па беспрацоўных не ўключаюць. Вось. І вось такіх касякоў насамрэч вельмі шмат. Тых, хто як мінімум аформлены, а вы можаце ўявіць сабе, колькі беларусаў выехала, не зачыніўшы свайго прыватнага прадпрымальніка. Вось. Таму Бабруйск паведамляе, што у іх з працоўных месцаў знікла кудысьці 1413 чалавек. Бабруйск. Гэта маленькае мястэчка. Лічаць, што для паразумення гэтай лічбы гэта трошку менш за ўсіх працоўных Бабруйск Аграмаша. Вось так. Вельмі шмат інфармацыі, і яна ў мяне разбросана, на жаль. Гомельскага праваабаронца, будзе карэктна так перакласці, Леаніда Судаленка, заўсёды блыталася, выправце мяне, калі ласка. Нарль-Ол, вы ведаеце, паставце ціск, калі ласка, на патрэбным
Я чула ад актывістаў Судаленка, падаецца, так. Яго прыгаварылі да 3 год калоніі, гэта вясноўцы, а яго памочніцу Тацьяну Ласіцу або Ласіцу, хутчэй за ўсё, к 2 спалом. Гэта людзі, я шчыра кажу, гэта гомельскія, я прабачэння 1500 разоў прашу у сваякоў, знаёмых, я з імі прыватна ніколі не сутыкалася, і я чытаю аб іх у інфармацыйным полі. У інфармацыйным полі, на жаль, ціск на прозвішчы нідзе не ставіцца. Таму што я ведаю Леаніда па яго праваабарончай дзейнасці, дзейсна, гэта мастадонт у гомельскай праваабарончай вясне, але як яго прозвішча, у сілу таго, што пра яго мала распавядаюць, я гэта прапусціла, прабачце. Я шчыра прашу прабачэння за такі сур'ёзны касяк, але зноўку тысячы прозвішчаў на дзень, і тут усіх, наўпрост не запамятаеш. Прабачце мне, калі ласка. Гэта ўсё роўна, што мяне можна, як Філатава, мабыць, неяк чытаць па-рознаму. Ігор Чаркас, вітаю, шановне гаспадарства, вітанечка. Раймонда, вітаю. Эйнштейн, вітанечка. Красиво, але бачиш, тому читаю, як ёсць. Сергій Першак, Таня вже синя, наче відступає, але дихати тяжкувато, це серце де прикурити. Серце де прикурити. Не зрозуміла трошки, Сергій Першак, прошу пишіть, але коли захворіли, пневмонія, виздоравлюється, щиро кажу. Памяколі, дзедку, што сёння вядома стала. Усе удзельнікі працэсу з юрыдычнай адукацыі выдатна бачаць і разумеюць, што адбываецца. Я толькі хачу падзякаваць сваім родным сябрам, таварышам-анархістам, журналістам, праваабаронцам, усім неабыякавым, усім, хто шануе маю працу, за тое, што падтрымлівалі мяне на працягу гэтага года і дапамагалі матэрыяльна. Мне вельмі важліва, гэта вельмі важліва для мяне. Ну а ўсім, хто мае дачыненне да арганізацыі гэтага судовага працэсу, а роўна і іншых палітычных рэпрэсій у маёй краіне, я хочу сказаць, не захоўвайце ілюзій. Ніякія напісаныя вамі паперкі, ніякі тэрор не здольныя спыніць вызваленне чалавека і прагрэс. Мы ўсё роўна пераможам. Гэта адзіныя словы, якія я сёння знайшла, якія напісала вясна, якія паспеў прамовіць Мікола Дзядок падчас свайго незаконнага судзілішча. Таксама сёння паведамлялі, што зліў байполу сведчыць пра то, як у Беларусі фабрыкуюць не толькі палітычныя справы. Я слухала гэты зварот байполу, яны аналізавалі 328 артыкул. Я нагадаю, гэта у нас ёсць рух асабістай мацеры 328, гэта наркаартыкул. І у Беларусі ён рэзанансны такой выпадак пачаў мець, калі непаўналетніх дзяцей на велічэзныя тэрміны пачалі садзіць па артыкулу 328. Гэтай справай вельмі якасна займаецца наш дом. Неважліва, як вы ставіцеся да Вольгі Карач або Карач. Хто па-рознаму. Зноўку тут. Прабачэнне прашу, калі я прозвішча яе неправільна выказваю. Хаця яе прозвішча 1500 разоў у інфармацыйным полі, але тым не менш зноўку тут палова так, як я, палова так, як іншы. Таму прабачэнне прашу, калі я нешта неправільна сказала, дазваляю мяне выправіць. Дык вось яны займаюцца вельмі плотна пытаннем 328 артыкула. З мамамі, я ведаю, на сувязі шмат нашых дзетак, просто несуразмерныя з тым, што яны зрабілі тэрмінамі, які ім не проста інкрымінавалі, а яны іх ужо атрымалі. І
вось гэта ў тэму, на якой шлях іх маладыя яны выйдуць. Пытанне ў тым, якія яны выйдуць з паламанай псіхікай пасля таго, што яны, будучы падлеткамі, калі трапілі ў калоніі, пабачылі, з чым сутыкнуліся, і замест таго, каб я лічу, што гэта павінен быць зусім іншы шлях. Калі чалавек аступіўся і гэта можна неяк выправіць, я абсалютна ўпэўнена, што... Не абсалютна ўпэўнена, я ведаю гэтыя гісторыі, і там частка была гэта вось, такая нейкая падлеткавая авантюра. Ведаеце, гэта эмоцыі, шмат дзяцей, хто туды патрапіў, і тэрміны такія, якія не адпавядаюць таму, што яны зрабілі, абсалютна. Я разумею, наркадылераў не караюць. Самае страшэннае, што вось тыя, хто усім гэтым запраўляе, гэта частка з тых, каго мы зараз зносім, вось яны без пакарання. І таму я яшчэ раз скажу, калі хтосьці мне кажа, люстрацыі не павінна быць, люстрацыя павінна быць настолькі паглыбленай, щоб аніводнай пачвары з папярэдняга рэжыму не засталося. І я яшчэ раз падкрэсліваю, неважліва, ці яны збеглі ў краіну, ці яны пераапрануліся. Люстрацыя павінна крануцца кожнага, хто давёў краіну да такога стану. Таксама Александра Федуты. Па вязням ўсё. Хіленка ўзяў гэты жад, сэрца ў нас уже камяні, інакш даўно узырваліся б. Я не магу сказаць, што ў мяне сэрца як камень стала, таму што шчыра кажу. Я памятаю ты дні, гэта вось 9, 10, 11 жніўня, мы вели тады стрымы пастаянна, у нас, амаль круглыя сотні, у нас, калі звярнуцца зараз да гісторыі, там і па 12 гадзін былі, па 7 гадзін, без перапынку амаль. Мы перапынак рабілі музычныя паўзы, там на паўгадзінкі літаральна, проста пайсці зрабіць каву, трошкі нешта перакусіць. І я шчыра кажу, ужо пасля украінскай гісторыі, калі ты сутыкнуўся, што называецца, лоб з гэтым, калі па тваёй сям'і прыватна вайна прайшлася, калі ў цябе бяда, вось гэта ж тваё прыватнае, яно баліць, і ты з гэтым шрамам на сэрцы жывеш, я ўжо 8 год прыватна. Это страшна, і ты гэта пражываеш штодня, штомесяца, штогод, і ты сачыш за навінамі і спадзяешся, што калі-небудзь гэты праменьшы сонечны з'явіцца сярод гэтых хмараў і будзе лепей. І потым другая хвыля, гэта беларуская гісторыя. Вось гэтая хваля накрывае нанава, і ты зноўку пачынаеш пражываць вось гэтыя забойствы, гэтыя смерці, гэтыя катаванні. І ты не ставішся да іх абыякава. Ты не можаш праз сябе, калі загінуў Вітольд Ашурак, ты не можаш прапусціць гэта як нешта, ўжо бачылі, ўжо было. Не, яно новым шрамам на сэрцы, яно нанава рубае табе папалам, яно нанава цябе прабірае наскрозь. І зноўку ты пражываеш гэтую гісторыю. Я яшчэ раз скажу, мне вельмі цяжка, таму што вось гэтай гісторыі ў мяне праходзілі тысячы гісторыяў, і я не магу, я лішні раз, калі чытаю нейкую навіну пра катаванні, сябры, я вам шчыра кажу, я не гляджу відэа, таму што я ведаю, што я пабачу на гэтым відэа, і вось гэтае відэа пачне мяне павяртаць у часы тых падзеяў, якія я ўжо бачыла неаднаразова, і яно зноў і зноў і зноў жыве ў цябе. І гэта немагчыма прыбраць. Я не пагаджаюся на немагчыма, не каменнае сэрца. Яно жывое, яно плача, яно стогне, яно крычыць. І я спадзяюся, што прыйдзе час, калі нас пачуюць, калі, мабыць, раздзеліць гэты боль, і мы зможам радыкальную сітуацыю змяніць. Чуў інтэрв'ю Азарова з Байпол наконт гэтага зліва, ён кажа, так, я ведаў і бачыў гэта, і пакрочыў далей расказаць, як так і патрэбна.
Вось так мы і збудавалі. Мабыць. Ой, прабачце, я вам там, мабыць, кручу. У меня есть такая тыкалка, я яе называю. Мне вельмі зручна ёй карыстацца. Раю ўсім, хто яшчэ на тыкалкі не перайшоў, пераходзьце на тыкалкі. Гэта афігенная, вельмі зручная штука. Ну, Байпол, зараз я знайшла іх пост, супрацоўніца следчага камітэту незадаволенай якасцю доказаў, якія трапілі ў крымінальную справу па антынаркатычным 328 артыкулы, і замест таго, каб спыніць справу за адсутнасцю доказаў, яна абмяркоўвае па тэлефоне, як бы падмяніць доказы на больш прафесійны. Ну, спіч роўна пра гэта. Так, зачыняем гэтую тэму, лукашызм. Ол, я не буду зараз гераізаваць кагосьці або выпраўдоўваць. Таксама ў нашым актыве ёсць інфармацыя пэўная, якую мы бы хацелі распавесці. Усё, што ў рамках дазволенага і яно публікуецца, разумееце, шмат інфармацыі нам перадаецца ад сваякоў да журналістаў, а потом праз журналістаў мы гэта можам трансляваць. Ну, шчыра, не сакрэт. У нас шмат праваабарончых арганізацый працуюць сем'ямі. Але з мэтай бяспекі, каб не нашкодзіць нікому. Разумееце, гэта мы працуем як адвакаты, я называю гэта адвакаты пад непадпіскай, разумееце, аб неразгалошанні. Таму што рызык, што мы дзесьці можам зрабіць такое страшнае, ён вельмі вялікі. Я яшчэ раз скажу, не будуць абапірацца на СМІ, не будуць абапірацца там на кагосьці, хто надаў інфармацыю, будуць абапірацца на вось гэтыя візуальныя сведчанні. Таму я абмежавана ў тым, што я шмат хацела бы чаго распавесці. Я бы, мабыць, і хацела з вамі падзяліцца тым, што мне так баліць. Каб людзі зразумелі, чаму я так ару за іх. Але вельмі можа нашкодзіць. Вельмі. Спадзяюся, вы мяне зразумееце. У мяне зараз слёзы наліты, таму што я зноўку, я кажу, я жыву гэтым штодня. Гэта тое, штодня мяне проста разрывае на часткі. Але працуем, трымаем строй, ідзем у забастоўку, халера. Сядзім дома, каб вось такіх слёз Хелен Мінскай не было. Мабыць, тыя, каму я імпаную, мяне пачуюць. Калі ласка, ад нас залежыць, як хутка яны будуць на волі. Ад нас залежыць, як менш людзей сустрэнецца з хлопцамі, якія загінулі. Беражыце сябе. Я кажу, я за жыццё. Я не заклікаю вас ісці, кудысьці, штосьці рабіць не тое. Я вас прашу, жывіце. Самае галоўнае, жывіце. Мне ад вас больш нічога не патрэбна, шчыра кажу. Давайте працягнем гэтую гісторыю па загінутых. Сёння прыйшло паведамленне. Раднулі, ўсё добра. Усё ідзе, як трэба. Не. Вось калі я перастану плакаць па загінутых, тады будзе ўсё добра. Калі я перастану плакаць за тых, хто за кратамі, вось тады ўсё будзе добра. Вось тады я скажу, што ўсё окей. Зараз я яшчэ раз скажу. Я сёння слухала вечорку. Мне просто, акрамя мата, я не могу нічога каментаваць, тому што у мяне адборны мат. Запроданцы просто. Як так? Яны віляюць, яны хочуць адной дупай усядзець на двух стульцах. Не атрымаецца. Не атрымаецца. Давайте, зараз я пакіну, прабачце, тэму па загінутых, таму што сёння летак на рашкі разбіўся ў Гуцьгрунах, гэта гісторыя. Біасмеці. Вось тое, што я пісала ў нашым роліку, якое мы сёння выкладалі. Мы для іх біасмеці. Гэта для ізраільцян адзін чалавек, ён можа мяняцца на 1000 тэрарыстаў. Таму што гэта жыццё. Гэта іх. Гэта той чалавек, якой яшчэ можа внесці корысць для сваёй краіны. Для гэтых пачвараў мы біасмеці. Цела, тут написано 5, насамрэч 7 загінутых, сёння у Іркуцку знайшлі. Разбіўся летак. Я не веду, ці ў гэтай навіне гэта напісана. Так, напісана.
Разбіўся Ан-12. Ён быў пабудаваны больш за 50 год таму. У парку авіякампаніі Гродна ён толькі з студзеня 2019 года. Дагэтуль ім валодала кампанія Easy Airways з Таджикістана. Вось гэтае гаўно вцюхалі. Самае брыдкае, што там загінулі беларусы і украінцы. Я не буду зараз агучваць іх прозвішчы, таму што яны ў публічным доступе, але я не буду агучваць прозвішчы. Вы калі захаціце, паглядзіце іх самі, але гэта гісторыя пра абаранны шлях. Яны зрабілі свой выбор. Яны пагадзіліся летаць на катафалку. Я ганаруся нашымі авіятарамі, тымі, хто... Увогуле, я заўсёды дзівавалася людзям, якія здатныя гэтую машыну падняць у паветра. Я ў летаках істарычка абсалютна. Я, канешне, так умоўна кажучы, чапляюся да сцюардаў, сцюардэс, выпусціце мяне. Адчыніце люкі, я выпрыгну, я не магу ляцець, мне страшна. Я з катэгорыі гэтых грамадзянаў. Абсалютна, у мяне аэрафобія страшэнная, яна крытычных маштабаў. Я заўсёды ганарылася і дзівавалася людзям, якія не проста не баяцца, яны яшчэ гэтым кіруюць. Але ў гэтым выпадку, ведаючы, яны ж ведалі, на якой машыне яны працуюць. Яны ведалі, што... куды яны ляцяць. Я хацела бы звярнуць увагу, што яны працавалі на рашке і яны везлі харчаванне у... Вы абралі катафалк і паехалі працаваць на рашку. Украінцы і беларусы. Без каментароў. Мае пачуцці відавочна загінутым, але сказаць, што тут нейкія выпадковасці есть, на жаль, няма. Зараз я вам покажу один ролик. Караленко бацька, беларус, маці украінка. Заўсёды баліць, кожнага дня баліць. Пабачце. Давай вам покажу один ролик. Я его побачила у чаце Саши Балаганова, але не придзеліла яму, шчыра кажу, не придзеліла яму увагу, тому што гэта маскалі, тому што гэта Царьград, гэта ўвогуле для мяне ніякі не ресурс, але от пасля сённяшняга канал, тому што ён яскрава дэманструе стаўленне расіянцаў да любой нацыянальнасці, падкрэслівае, да любой. Да украінцаў, да беларусаў. Вы зараз все пачуеце самі. Ім абсалютна плеваць на людзей. Для іх жыццё гэта нішто. Союз Новогосия – это тысячелетняя русская земля, на 10 метров под землю, пропитавшаяся кровью наших предков, сражавшихся за нее от Средневековья до Второй мировой. Здесь русские кости лежат, наши кости. И уже только по одному только этому факту святых отеческих гробов мы имеем абсолютное право делать с Белоруссией все, что пожелаем. Но русские и белорусы – два разных народа. Во-первых, это неправда. Во-вторых, даже если сойти с ума и предположить, что вы правы, разные народы, и что теперь, не жить вместе? Что, русские и якуты один народ? Или русские и татары? Или там русские и кавказцы? Ничего, живем вместе в одном государстве, никто особо не жалуется. И ваше будущее в России. Вопрос лишь в том, придете ли вы в Россию как свои, родные, или мы вас притащим на Аркане, как очередной покоренный народ. Белоруссия – наша земля. Белоруссия – наша кровь.
Гэта не самы, скажем так, вядомы рэсурс, гэта галоўны рэсурс. Тут нічога не сказана, дарэчы, пра украінцаў, таму што яны ім украінцы тут дупу падпальваюць. Вось, таму яны ўжо адхрысціліся ад украінцаў, ўжо з украінцамі яны не адзін народ, як і з Прыбалтыкай, як і з Польшчай, вы памятаеце, да, ўжо не адзін народ. Крычалі, што гэта нашыя землі гістарычныя, атрымалі трынды і катануліся ва сваясе. Дык вось я хачу беларусам нагадаць, што яны-то вас лічаць сваім на аркані, як яны кажуць. Вы бачылі кадры? Гэта беларускія кадры, якія абдымаюць чарнашмотачнікаў. Нашыя, нібыта, умоўна, бабрыканцы абдымаюць чарнашмотачнікаў. Я лічу, што прыхільнікам Віктара Бабарыкі вось туда марыце, ідзіце, не трымаем. Ён вас туды цягне, але, калі ласка, беларусаў туды цягнуць не патрэбна. Там адна упоратая пачвара неяк сказала, мы з імі размаўляем на адной мове. Што вы кажаце? Вы ж мяне не разумееце. Вы ж на мяне глядзіце, як на нешта такое невядомае. Я проста гэта бачу па статыстыкі, як ад мяне бягуць маскалі. Менш за 3% з гукам траблы. Прабачце. Окей, прыбіраю. Зараз павінна быць лепей. Гэта, мабыць, запаралелены стрым. Я яшчэ не навучылася, сябры. Ой, запаралелены стрым, кажу. Запаралелены відэа. І яно, мне трэба яшчэ навучыцца. Гэта я. Я ж сказала, у мяне рукі не з плячэй растуць. Вось. Там, дзе здох маскаль, там яго зямля, да чаго? Цудоўна сказаў сябра Кастусь, добры маскаль ёсць кожны 200. Без каментараў. Есть какой-то вінтаю. Нас падтрымала, сябры, з вами Куба. Амар Лопес кажа, Амар Лопес гэта дырэктар па правах чалавека кубінска-амерыканскага нацыянальнага фонда. Вось ён звярнуўся да Беларусі. Учора ў Беларусі пачалася ўсеагульная забастоўка пад лозунгам «Заставайся дома» супраць дыктатуры Лукашенка. Я бы выправіла трошкі. Тут ужо рэч ідзе не столькі, колькі за барацьбу з рэжымам. У любым выпадку мы будзем бароцца з рэжымам. Тут ужо пытанне жыцця і смерці стаіць. Таму хто-небудзь перадайце кубінскаму Амару Лопесу, што мы тут за жыццё сядзем дома. Проста жыць вельмі хочацца. Шчыра кажу, вельмі-вельмі хочацца пабачыць, як растуць твае дзеткі. Учора падчас стрыма мае дзеткі ў суседняй комнаце спявалі, а я з вамі размаўляла, і мне не вельмі зручна было крыкнуць: «Эй, чуеш? Блін, ё-маё, цябе ўсе чуюць!» Вось. Разумееце, я хочу гэта бачыць. Мне смешна учора было, шчыра кажу, я на них не абрадзілася, не злавала нічога. Просто мне тут... Я-то іх чула, мне смешна было, ці чуеце вы. Але я пераглядала стрым, вось песні майго сына вы не чулі. Таму тут за жыццё. Я хочу бачыць, як растуць мае дзеткі. Я хочу бачыць... Ведаеце, свайго часу у мяне была страшная сітуацыя, калі старшы сын мой толькі-толькі нарадзіўся, шанцаў, што ён выжывець, не было ніякіх. Вось у мяне забралі маё дзіцё, і вось наступныя хвіліны, калі я яго пабачыла, гэта маленькая ручка, таму што ён быў проста абмотаны ўвесь у правадах. Вось праз сотні маё дзіцё ляжала ўжо ў рэанімацыі на правадах, і шанцаў, што нешта будзе неяк лепей, яму тады аніводны доктар не казаў. Я вельмі добра згадваю сітуацыю. Мне дазволілі ў рэанімацыю праз тыдзень зайти да яго. І я уткнулася ў квес галавой, таму што я бачыла толькі маленькую ручку. У яго было паколата ўсё, абсалютна. Гэта прыватная гісторыя, але я пра што кажу.
Я підійшла до кувеза, уткнулася головою і просто сльози градом, тому що я-то його маленький комочок тримала останній раз, ось синуля мой, моє родное. Я його пеленаю, я спробую його покормити. А тут ось лежить дитинок, обмотаний в проводах. Його провода були у голові, ну не провода, а капельниці. Провода були до сердечка подлучені, капельниці у ножках, капельниці у ручках. І він весь був обколотий, весь був у цих капельницях просто. Я кажу, гэта для мяне жах быў, я не пазнавала сваё дзіцё, таму што я яго такім не бачыла. І вось я стаю, у мяне слёзы градам. Мабыць, калі мяне гэты рэаніматолаг пачуе, я шчыра вам дзякую, таму што ён тады сказаў сакральную фразу, якая потым не дазваляла мне плакаць. Ён падышоў, абняў мяне і сказаў: навошта вы яго аплакваеце, калі мы яго ратуем? Мы спрабуем яго выцягнуць. Я 16 год, я ім ганаруся без конца просто. Я яго абожнюю. Кожная яго фраза, кожная яго усмешка. Дактары казалі, гэта будзе овач. Адмоўцеся ад яго. Адмоўцеся. У першыя сотні, калі яго забралі ў рэанімацыю, прыйшлі з паперам, сказалі, адмаўляйцеся, вы маладая, сябе яшчэ народзіце. Што мяне тады спыніла не адмовіцца ад яго, я не ведаю. Але, ну, тому што я была мама. Я не магла паверыць у тое, што мяне забралі самае тое. Я чакала яго 9 месяцаў. Я чакала яго, шчыра чакала. І тут вось такая гісторыя. Так што не аплаквайце. Я стрымліваю слёзы, я спрабую стрымаць слёзы заўсёды, таму што я згадваю вось гэту сітуацыю, яна мяне вельмі, так, ведаеце, веру ў лепшае, таму што, каб я паказала зараз гэтага дзіцёнка, яму 16 год, я б зачыніла столькі зяб, якія казалі, што ён ніколі не будзе сядзець, а ён цудоўна на канапе сябе пачувае. Казалі, што ён ніколі не будзе хадзіць, ён у 7 месяцаў ужо танчыў вольна, спакойна. Казалі, што ён не будзе размаўляць, ён ходзіць мяне троліць. У яго цудоўнае пачуццё гумару. Я вам гэта распавядаю не дзеля таго, каб пажаліцца на свой лёс. У мяне вельмі цяжкі быў на руках дзіцёнак. Але вера ў яго, і мне мама заўсёды казала, ён цябе адчувае, ніколі не падыходзь да яго з негатывам. Вось ты для яго гэта вось той ланцужочак, якой звязвае яго з гэтым зоўнішнім светам. Падыходзіш да яго, сэрцам крычы, што ты яго любіш, сэрцам крычы, што ты хочаш, каб ён жыў. Проста выжыў. Ён рэальна, ён жыве. Ён мяне радуе, гэта мой гонар, гэта маё абсалютнае шчасце. Верце, я прайшла гэты шлях. Я прайшла вельмі страшны шлях. Таго, што ніколі не здавайся. Да, бессонныя ночы, да, ты стомлены фізічна, да, страшна. І розныя каментатары збоку, розныя людзі, якія не давалі веру. Я памятаю, я выйшла, гэта была першая прагулка, яму было ўжо 1,5 месяца, калі нам дазволілі выйсці на вуліцу на 5 хвіліначкаў. І падышла моя суседка, цёця Тома, калі яна мяне глядзіць, я цудоўна памятаю яе словы. Яна падышла да мяне, яна ведала, што ў нас адбылося, што ёсць пэўныя, былі праблемкі, зараз іх няма. Для арміі ён здаровы. Яна мне сказала, ты так шмат у яго ўкладаеш, ён у цябе будзе вельмі разумны. Ён дзейсна вельмі разумны, я яшчэ раз скажу, я сваімі дзецьмі вельмі ганаруся. І што мне асабіста прыемна, людзі, якія іх ведаюць, яны ў захваце ад іх. Таму з гукам праблема, калі варушышся. Можа, праблема проста з дротам ці ўваходам. Окей, я не варушуся, сажу як стовп. Стовпчык, буду сидзець так. Я проста в навушніку не чую, каб мне гальмаваў мікрафон. Дзякуй. Так што, сябры, верце заўсёды ў лепшае, не гледзячы ні на што. Паверце мне, я ведаю, пра што я кажу. Я вельмі страшны шлях прайшла. Вельмі складанае жыццё. Мне таксама казалі, што нічога не будзе, ты дарма.
Не дарма. Усё было не дарма. Абсолютно. Так, Ірак наладзіў эвакуацыйныя рэйсы з Беларусі. Многія іракцы хочуць вярнуцца з Беларусі дадому. Прычынай стаў факт шматразовых нядаўлых спробаў перайсці польскую мяжу і лагістычныя праблемы з размяшчэннем мігрантаў у Беларусі. Важнай прычынай з'яўляецца таксама паніжэнне тэмпературы ў краіне. Гэта паведаміў прэс-сакратар міністра каардынатара спецслужбаў Польшчы Станіслаў Жарын. Насамрэч, іх тут б'юць. Сталі, ну не тут, не в Украине, пробачьте, а их там б'ють на мяжы паміж Польшчай і Беларусю. І я уже вам читала навіну, што тыя, хто ўсё ж таки смог уцякчы, яны кажуць пра тое, што ў іх шлях адзін фактычна, таму што калі яны павяртаюцца, іх адразу папераджаюць, калі ты павернешся, тебе заб'юць. Мы маем ужо 10 выпадкаў смерці на вось гэтым, ну, умоўна, паміж Беларусю і Польшай 10 смерцей. Тое, што іх там катуюць і убіваюць, сумневу няма, гэта ўжо сведчыць. Плюс мігранты, што самае цікавае, пачалі распаўсюджваць фота здымкі, як іх б'юць памежнікі Беларусі. Сінякі на палову дупы. Гэта жах. Просто я не стала гэта далучаць зараз да стрыму, таму што мяне могуць блокнуць на падставе гэтага. Але можаце паверыць мне на слова, я чамусьці павяртаюся ў часы 2020 году, калі мы пачалі атрымліваць першыя сведчанні катавання беларусаў. Вера ў тое, што да мігрантаў ставіцца неяк лепей, чым да беларусаў, яна абсалютна... Там няма закону. Вы ж павінны, хто за мяжой, хто плануе выязджаць, ну, я так разумею, на мяне не глядзяць, але тым не менш. Папярэдзьце там, што любое, ну, калі ты патрапіў на тэрыторыю Рэспублікі Беларусь, у цябе дзейсны шлях А2. Або ты б'еш кардон з Польшчай, я не заклікаю да гэтага, я заклікаю ўвогуле ў Беларусь не ехаць. Або калі ты пойдзеш назад, цябе як у часы НКУС пачнуць расстрэльваць. Ты беларусу не патрэбен. Вось там у Беларусі, не беларусу, прабачце, гаворка па Фрэйду, а там у Беларусі ты нікому не патрэбен. Ты б'е смецце, на цябе зрабілі грошы, цябе, як, прабачце, выкарыстаны гумовы выраб, цябе выкідаюць, все, не патрэбны. Так што па ланцугу там перадавайце, хто за замежжа, ну, я ўсё разумею, але сітуацыя дрэнная, у край. Не дура. Беларускія ёлапні, чаму ўжо не вераць? Нешта там Нурліол абураны піша. Ад Касасця адпісаўся пасля яго стрыму з Куракасам. Не глядзела я стрым з Куракасам, шчыра кажу, таму што фізічна не было часу, таму што я бачыла Кастуся, і я ведаю пазіцыю Кастуся, і мне вось, ну, нешта новае яны не паведамілі, гэта хутчэй для тых, хто яшчэ сумняваўся. Таму Нурліол каментаваць гэты стрым не буду, ён мне прайшоў па ланцугу, што ёсць, відавочна я яго бачыла, але анонс, але не бачыла стрым, таму што, ну, шчыра кажу, калі я пачну глядзець усе стрымы, у мяне проста на іншыя пытанні часу не застанецца. У мяне бежанцы, у мяне зямля палітычная, тут просто, ну, плюс зараз ролікі яшчэ мантуюцца шмат, матэрыял неабходна збіраць, і ты просто не ведаеш, у якой бок гартаць галавой. Таму стрымы, я нават сваіх украінскіх сяброў зараз, у мне няма часу, яны, мабыць, абражаюцца, просто фізічна, сябры, няма часу. Не таму, што вы мне не падабаецеся, не таму, што я вас не падтрымліваю, не таму, што я там нейкі байкот зарабіла, шчыра, просто так, час спрэсаваны, мне 24 гадзіны на сотні вельмі мала. Таксама па тэме мігрантаў стала вядома, што 224 мігранты, звязаныя з Беларусю, затрыманыя ў Германіі ўсяго за 2 дні, 1-2 лістапада. Прычым затрыманні цяпер адбываюцца не толькі па ўсіх усходніх раёнах краіны, але і на яе захадзе. Усяго з пачатку году, увага, затрымана
8059 уцікачоў, якія перабраліся ў Германію праз Беларусь, спачатку ў Польшчу, а потым у Германію. Гэтая пачвара спыніцца, не спыніцца. Гэта тэрарыст, ён будзе вас шантажаваць. Спачатку ён самалёт пасадзіў. Я не кажу, што гэта элемент шантажу, не. Ён проста паказаў, што яму ўсё дазволена рабіць, ён лічыць сябе панам, царом на гэтай тэрыторыі. На тэрыторыі Беларусі я маю на ўвазе. Ён лічыць, што ён можа рабіць што заўгодна. Не спадабалася, што санкцыі пачалі працаваць, калі вы сказалі, мы незадаволены. Ён пачаў вам мігрантаў. Гэта ўсё будзе капіталізіравацца. Там фантазія багата, яшчэ раз кажу. 37 ніхто не прыбіраў. І я нагадваю, галоўны спонсор тэрарызму знаходзіцца ў Крымле, а ў далоні плёскаюць крэмлядзі. Вось тыя пачвары крымнашысты, якія крычаць, што ва ўкраіне грамадзянская вайна. Гэта проста выбух мозгу. Ужо столькі сведчанняў, я кажу, як... Я адпісалася ад Чабуцкага, дарэчы, за гэта. Пра сітуацыю ты кагосьці слухаў, хтосьці табе імпанаваў, але вось пасля спічу пра грамадскую вайну ва ўкраіне тыя, хто так кажуць, аўтаматычна для мяне перастаюць існаваць. Таму што сведчанне, што гэта расійска-украінская вайна, што расіянцы зараз зноўку сцягваюць да мяжы з Украінай зброю, калі гэта для вас не аргументы, калі вы і далей эту мантру маскальскую цягнеце, што ўсё выпадкова, ось усё. Вельмі складаныя. Я пагляджу, што у нас па часе. Па часе у нас ужо таймінг выходзіць. Жудасныя гісторыі па ковіду. Я ўжо не буду іх зачытваць, таму што яны велічэзныя, шмат паведамленняў прыходзіць. Што давайце па забастоўкі. Кастусь, па-першае, абражаў буслоў, па-другое, казаў, паўстанне ні да чаго не прывядзе, па-трэцяе, шляхціч Астаткевіча назваў маскаляцкім кізячком. Цудоўна. Ну, калі такая справа, я хацела бы звярнуцца да Кастуся і, па-мужыцку, дай, калі ласка, доказы. Вось, мабыць, і я там нешта ў сябе па-іншаму буду неяк ставіцца, у чым я сумняваюся, таму што я у камандзе Мікалая Астаткевіча, і відавочна, што калі б там трошкі пахла рускім духам, мяне б там фізічна не было. Вось, а калі ёсць такія сведчанні, то я прашу іх надаць. Вось, калі гэта падпівала Кюрякасу, як піша Нарлюол, калі ласка. Свайго часу Антанас за гэта вельмі моцна адгроб, і гэта была адна з нашых спрэчак. Я яго бязглуздасць у гэтым пытанні. Ён не змог мне надаць ніякіх доказаў. Я не пасварылася з ім. Мы адзін аднаго пачулі. І, вось ведаеце, гэта з катэгорыі «ты са мной не згодны, я з табой не згодны». Калі няма доказаў, окей. Тады зачыняю гэтую тэму і больш яе не транслюю. Калі Антанас і далей працягвае гэта трансляваць, значыць, будзем падымаць гэтае пытанне на іншым узроўні. Я хацела бы афіцыйна да іх вось публічна звярнуцца. Вы публічна гэта замовілі, цяпер, калі ласка, также публічна надайце доказы. Доказы таго, што Мікалай Астаткевіч нейкі прамацкоўскі. Калі вы мне гэта дакажаце, мабыць, вы са мной дамовіцеся ў гэтых пытаннях. У чым я яшчэ раз падкрэсліваю, вельмі сумняваюся. А калі на такіх пляцоўках гэта транслюецца, мы вымушаны будзем неяк... Першае, што я магу зрабіць, гэта адпісацца ад гэтых рэсурсаў і больш ніколі іх не згадваць у інфармацыйным полі. Вось і ўсё. Так і чыніцца супраціў, а як па-іншаму? Так, да забастоўкі. Сёння стала вядома, што Беларусь-Калій
долучаюцца у вялікай колькасці, зам'ючваецца пытанне па забастоўкі з вялікіх пляцовак. Я, мабыць, зараз гальманула трошки. У Кастуся карона расце ў замесе. Ведаеце, пані Марына Адамович калісьці сказала вельмі цудоўную фразу, і я з ёй абсалютна згодна. Блогеры – гэта ўселенскае зло, асабіста, калі яны палічылі сябе палітыкамі. Тое, што я разглядаю палітычныя пытанні, яшчэ не сведчыць пра тое, што я у палітычным полі. Я не атрымлівала адукацыю адпаведную, я не знаёма з вялікай колькасцю палітолагаў, каб круціцца ў гэтай тэме. Разумееце, неабходна размяжоўваць інфармацыйнае поле і дзейсна людзей, якія вось па гэтых хвалях, маркёрах вызначаюцца і могуць правесці аналітычны ланцуг і спрагназаваць нейкія падзеі, таму што неабходна быць у гэтым палітычным коле, каб разумець, як якая краіна сябе павядзе. Я яшчэ раз скажу, Венскі бал для мяне гэта маркёр, і я гэта назвала для сябе 4-й падзел Рэчы Паспалітай. Я зараз абмяркоўваю палітыку, падзею, якую я ўжо дзесьці бачыла. Для мяне гэта абсалютнае дэжавю. Скажу, я не страчаю не тое, што веру ў забастоўку, я ведаю, што яна набірае абароты. У нас ёсць свае маркёры, па якіх мы вызначаемся. Яшчэ раз скажу, я не магу здрадзіць тым людзям, якія ўжо ў забастоўкі. Гэта здрада ім, таму што яны знайшлі ў сабе сілу і моц застацца дома і сказаць: хопіць, я не хачу паміраць. Я не хачу паміраць ад таго, што мяне нешта заб'е. Я не хачу паміраць ад таго, што я чымсьці магу захварэць. Я не магу паміраць ад таго, што нейкая неякасная прадукцыя будзе прадавацца і шмат публікацыяў дрэннай прадукцыі ў Беларусі. Яны ж піхаюць склады зараз. А ў Новы год гэта вядомая гісторыя. Зараз уся прасрочка будзе ў крамах у Беларусі. Уся цвілая калбаса, якая ёсць, яна пад навагоднія сталы, пад вось гэтую справу будзе проста тоннамі прадавацца. Яшчэ раз кажу, беражыце сябе. Я салідарная з тымі, хто ўжо выйшаў у забастоўку, стачку, народны каранцін, неважліва, як назавеце. Італійская забастоўка, неважліва. Я салідарная з вамі, я побач з вамі, я вас падтрымліваю. І буду падтрымліваць тых новых, у каго хапіла розуму долучыцца да ўсяго гэтага. На кану нашае жыццё, яшчэ раз кажу, я выйшла не за кагосьці. Персаналі, з-за каго я гэтага раблю, не існуе. Мне баліць за маіх палітычных, я пра іх крычу кожны раз. Я хачу іх вызваліць. Дзеля таго, каб я магла іх вызваліць, я павінна жыць. Я раблю ўсё дзеля таго, каб жыць. Я раю вам рабіць тое ж самае. Забастоўка – гэта праверка на прочнасць, стойкасць перакананняў беларусаў. Вытрымкі і самаабладанне ў цяжкай сітуацыі, развіццё стойкасці і волевых усіляў, уменне сябе падтрымаць. Застаньцеся дома, зрабіце забастоўку прыятнай і карыснай, адчыніце ў сябе новыя рэсурсы, атрымайце адукацыю па чамусьці новаму, прысвяціце гэты час сваёй сям'і і блізкім, займіцеся домам, дарабіце незавершоныя справы, займіцеся любімым хобі. Усім, хто апасаецца, баіцца, трывожыцца, часта сябе накручвае, можна скарыстацца рознымі рэсурсамі. Паслухайце псіхолагаў, заматывуйце сябе. Я яшчэ раз кажу. Не хата, а хата не краты. Я спадзяюся, што мы хутка пераможам, таму што мы ідзем побач адзін з адным. Толькі ўся агульная падтрымка можа дапамагчы нам пратрымацца ва ўсеагульнай стачцы забастоўкі народным каранціне. Верце ў сябе,
Верце ў сваю будучыню. Верце ў тое, што ад вас залежыць, як у маім выпадку. Ці пабачыце вы сваё дзіцё з пачуццём гумара, здаровым, прыгожым, з верай у будучыню, з матывацыяй у яго укладаць самае лепшае, што вы паспелі напрацаваць за сваё жыццё. Гэта залежыць ад вас. 16 год таму я не адмовілася ад сваёй будучыні і паверыла ў яго. Ён адчуў мяне і паверыў у мяне. Калі мне было дрэнна, ён дапамагаў мне падымацца з ложака і апранаць, умоўна кажучы, халацік, каб я пачувала сябе камфортна. Рабіў мне гарбату, гатаваў ежу, прыбіраў у хаце, таму што ён разумеў, што мне баліць. Я раджу вам верыць у сябе і рабіць тое, што адчуваю я. Няхай вашы вочы блісцяць, беражыце сябе. Для нас галоўнае – гэта жыццё. За і боремся. Я вас люблю. Жыве Беларусь! Слава Україні! І пабачымся ў наступным эфіры.